Вітаем вас у чарговым выпуску серыі падкастаў «Абяцанне няшчасця. Гендэр, праца і міграцыя», які паўстаў на аснове шэрагу артыкулаў з навуковага часопіса «Топас» Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта. Нумар даступны онлайн на сайце універсітэту. І сёння расказаць пра сваё даследаванне мы запрасілі Ганну Селезнёву. Ганна – даследчыца, адукацыйная менеджерка і аўтарка аналітычных праектаў, якая працуе на скрыжаванні эмацыйнай геаграфіі, міграцыйных даследаванняў, гендерных студый і адукацыйных тэхналогій. Ганна – уладальніца МС у галіне генетыкі і магістарскай ступені ў гендерных даследаваннях. Мае сертыфікат у даследчай этыцы. У сваёй апошняй працы «Emotional Displacement and the Fragility of Belonging» Ганна даследуе, як беларускія мігранты пасля 2020 перазбіраюць дом і прыналежнасць у выгнанні, выкарыстоўваючы практыкі хоумінг, сэнсавыя артэфакты і эмацыйныя рытуалы. Прафесійна Ганна кіруе адукацыйнымі праграмамі, развівае адукацыйныя тэхпрадукты, экспертныя курсы і онлайн-сервісы для дыяспары, жанчын у IT і акадэмічнай супольнасці ў выгнанні. І першае пытанне, скажы, калі ласка, чаму менавіта гэтая тэма? Ведаеш, для многіх з нас ужо 5 год запар. Пытанне, дзе мой дом, яно перастала быць, мабыць, паэтычным, бо дом стаў не месцазнаходжаннем, а месцам праблемай, новым праектам, клопатам, альбо актуальным болем і нават творчасцю. Бо дом зараз гэта такая не эфемерная рэч, яе трэба зрабіць складной, скласці з уяўлення, нават артэфактаў і практык, у любой кропцы, калі ты не можаш болей знаходзіцца ў Беларусі. І ў гэты момант я зразумела, што недзе там і ёсць яно ядро, што міграцыя гэта не як пераезд, а міграцыя гэта такі акт складання сябе наноў. Такім чынам дом ператвараюцца ў нечаканы квест. Мол, збяры сябе наноў з невядомага у новай геаграфіі ды новым культурніцкім асяроддзі. У нейкім сэнсе дом у нашай гісторыі трэснуў, ён разваліўся не толькі геаграфічна, так, але і экзістэнцыйна. Я маю на ўвазе тых, хто зараз не можа жыць на Беларусі. І дом такі лопнуў, быццам гэта такое старое акно ў панельцы, і шкло паляцела ўнутр. І мы ўсе стаім з гэтым шклом у душы. І неяк цяпер мы працуем не над, не ведаю, эканомікай, над уласнай унутранай тэрыторыяй, над тым, што можна назваць домам. У выпадку, калі табе наўпрост выкінула з геаграфіі. Вось чаму гэта тэма? Бо яна пра нас. І маё даследаванне гэта такая спроба зразумець, як мы складваем сябе наноў. Гэта даследаванне для тых, хто верыць, што дом гэта і кніжная палічка, і кухня з Ікеі, і для тых, хто ўжо ведае, што дом гэта месца, якое можна перасабраць наноў. Дзякуй вялікі. Ты ўжо адказала, чаму гэтая тэма, ты ўжо трошкі больш сказала пра праект, але, можа, пойдзеш углыб, для каго ён, з якімі пытаннямі ты пачынала, якія новыя пытанні ўзнікалі падчас праекту, з якім матэрыялам ты працавала? Мой праект пра тое, як беларусы пасля 2020 года будуюць дом там, дзе іх ніхто не чакаў. Я даследую гэтую эмацыйную геаграфію выгнання. І перш за ўсё, што мы маем на ўвазе пад эмацыйнай геаграфіяй? Это такі накірунак гуманітарных сацыяльных даследаванняў, якія вывучае як пачуцці, эмоцыі і ўнутраны стан чалавека фармуюць яго ўспрыманне прасторы. Наадварот, як прастора, месца, ландшафт уплываюць на эмоцыі, памяць, пачуццё бяспекі ці прыналежнасці. Інакш кажучы, гэта пра тое, як мы адчуваем месцы і як месцы адчуваюць нас. Калі каротка і трапна, то эмацыйная геаграфія такое даследаванне сувязі паміж эмоцыямі і прасторы, паміж тым, што адбываецца ў нас, і тым, што адбываецца з намі ў пэўным месце. Такая картаграфія пачуццяў, дзе кожны куток свету мае свой рытм, сваю памяць, сваю тэмпературу. І я даследавала гэта праз глыбінныя інтэрв'ю. У іх я пыталася пра такія простыя вялікія рэчы. Напрыклад, што робіць прастору сваім, якія рытуалы нас ратуюць, як з'яўляецца гэтая прыналежнасць у выгнанні ў часе, калі ўсё растае, як выглядае дом, калі ён не прывязаны да геаграфіі, што мы носім заўсёды з сабой, якія рытуалы ратуюць нашу псіхіку нават, як адбываецца гэтае няспыннае складанне і раскладанне сабе кожны раз у новым месцы. І я б хацела адзначыць, што удзельнікі давалі абсалютна ювелірныя мысленчыя формулы. Таму мне было асабіста важна неяк захоўваць гэты і tone of voice, і гэтыя галасы, каб яны гучалі. І гэта даследаванне не тое, што пра месца,
што дом гэта не крэпасць, бо нават цыркуляцыя дамоў зараз існуе сярод беларусаў. Мае даследаванне пра такі стан свядомасці, які мы імкнемся ўтрымаць у сябе у гэтым бясконцым руху. А з якімі выклікамі, складанасцямі ты сутыкалася падчас гэтых інтэрв'ю, размоваў свайго гэтага падарожжа? Ведаеш, самая найвялікшая складанасць, яна была не тэхнічная, бо мой даследчы досвед і ў навукі, і ў сацыяльных даследаваннях. Ты маеш метадалогію, але калі ты бярэш інтэрв'ю на балючую тэму, гэта як хадзіць басанож па шкле. Галоўная складанасць, яна такая была, хутчэй за ўсё, эмацыйная, каб утрымаць баланс паміж навукай, метадалогіяй і чалавечнасцю, каб слухаць, ды не раніць, ды не раніцца. І адным з выклікаў было, хутчэй за ўсё, адсутнасць лінейнай логікі, таму што беларуская міграцыя гэта не, ведаеш, пераехалі, адаптаваліся, інтэграваліся, а гэта такі пастаяннае руханне, недаспанасць, пераезды, чаканне дакументаў, гэта нестабільнасць. І мая даследчая задача была не толькі праз сябе адчуць, сутыкнуцца з гэтым хаосам, з гэтым гісторыямі, якія і розныя, і аднолькавыя ў адзін і той час, але сабраць з гэтага хаоса структуру. І зразумела, што мой досвед зрабіў мяне саўдзельніцай, таму што я таксама раскідвала рэчы ў здымнай кватэры, каб заняць месца, гэта новае месца сабой, каб яго абжыць. Я таксама сажаю базілік на чужым балконе, каб хоць нешта расло не супраць мяне. І калі, напрыклад, суразмоўцы казалі мне пра тое, што мне грустна, бо дадому мяне не пускаюць, я чула не суразмоўцы, я чула нас, таму што праз такія размовы заўсёды ты выстрайваеш гэта, перш за ўсё, праз сутыкненне з нейкім эмацыйным опытам, з памяццю пра бацькоўскі дом, пра нейкія дзіцячыя ўспаміны, з таго, з якіх складнікаў складаецца наша ўяўленне дома. І потым ты праходзіш трошкі глыбей у такую найноўшую гісторыю, і людзі адкрываюць перад табой найглыбейшыя дэталі пра страхі, пра пустыя дамы, і пра фобію вяртання, і пра фатаграфіі Мінска з Вікіпедыі, альбо практыкі, калі ты ўяўляеш нейкую кропку ў Мінску или ў іншым беларускім горадзе і пракладаеш дакладны маршрут пешым ці тралейбусам і гэтак далей, і ты ўяўляеш кожны крок, кожны прыпынак, кожны светлафор, кожны ўзгорак там вакол Свіслачы. І ўсё гэта патрэбна, каб не згубіць дакладную памяць і вот эту вот геаграфію месца, якое ты хочаш так захаваць у сябе. Я разумела, што я не проста даследчыца, але я і сведка таксама, і гэта і моцны бок, і што задача яна не страціць менавіта з гэтай прычыны ніводнага нюанса. І таму можна было асабіста ўслухоўвацца ў гэтай дробязі пра паштоўкі з асмалоўкай, пра пячэнне слодыч, альбо пра ўласныя кніжкі, якія нейкія незнаёмыя людзі перадаюць аўтобусам з тваёй дамашняй палічкі. І ўсё гэта такія рытуалы выжывання ў новых абставінах, у якіх апынуліся беларусы, якія зараз жывуць не ў Беларусі. Мне трэба было ўтрымаць гэтую, ведаеш, хрупкасць, не парушыў яе. А як уплываў твой досвед міграцыі? Зразумела, што я тут не пасрэднік паміж маімі суразмоўцамі і тэмай. Я, хутчэй за ўсё, ягоная частка. Я ўнутры гэтай гісторыі. Я таксама вучылася рабіць утульнасць з дзіцячых кніжак маёй дачкі, з набытых восеньскіх кветак на стол, з практык радасці, завядзення сабакі, што стала трэцім чальцом сям'і на пачатку. Таму адчуванне гісторыі іншых людзей гэта ўсё было не вушамі, а скурай. І мой досвед, зразумела, зрабіў мне больш пільнай, больш уважлівай. І я адразу пазнавала, што значыць, ведаеш, развесіць вопратку, раскласціць на палічках, наладзіць святло у тым жытле, якое ты гатовы прызнаць як сваё на зараз. І гэта не пра быт, а гэта, ведаеш, як практыкі вяртання сябе. Я разумею, што значыць унутранае адчуванне, калі хто-то гаворыць, што, ведаеш, я так і не з'ехала з Батумі, Менска і Львова, бо яны ўсе жывуць ва мне недзе адначасова. Альбо я аўтаматычна дабудоўваю нейкі знаёмы мне ландшафт у галаве. Я разумею, як можа шведскі Мальме нагадваць парк чэлюскінцаў, напрыклад. І як за вакном гучыць не Чебукіані стріт, а родная серабранка, напрыклад, з трамваямі. Я ведаю, што пазначае рабіць, напрыклад, Грузію дэфолтнай краіны, у якую ты вяртаешся як дамоў, што краіны мажліва абіраць як шлюб па любві ці па разліку, як гэта бывае прудок здароў Парыж. І яшчэ адна фраза, якая жыве ўва мне, і тут у нашай размове стараюсь з памяці цытаваць тыя словы, якімі са мной дзяліліся, што дом гэта такая ракавінка слімака, які заўсёды са мной, разрыву з ім няма. І, напэўна, я таксама пачынаю адчуваць эту ракавінку вельмі дакладна.
І гэта не пра тое, што можа раней адчувалася гістарычна, неяк лакальна, думанне пра сябе як нейкага эндэмічнага віду, не схільнага да жыхарства перамен. А апынулася, што мой дом будзе там, дзе моя дачка, дзе ён, дом, разгарнецца ў любой кропцы Пангеі. І што, канешне, робіць наша жыццё такім з падвышаным значэннем прыгод і надта культурна-каларыйнае, але захапляльнае. Скажы, то, што ты зараз апісала, гэта ёсць высновы даследавання, альбо штосьці ты можаш яшчэ дадаць? Мне падаецца, што, можа, мы не зрабілі рэвалюцыю не палітычную, а мы зрабілі такую бытавую. І што мы ператварылі дом у стан, а не ў адрес, такую маральную тэрыторыю, у месца, дзе можна запрасіць гасцей. І правільнае заходнае пытанне у выбудове гэтага новага, так, якое яшчэ не было, это не як упісацца ў чужую гульню, а як прыдумаць сваю. І каб прыдумаць сваю гэтую гульню, важна разбірацца ў наяўным ландшафце. І героям маіх інтэрв'ю патрэбна было разгадываць гэтую шахматную задачу без фігур, дошкі, нават проста на дашатых падлогах. Бо толькі так мы становімся гаспадарамі падзей, а не выпадковымі гастралёрамі. І дом для іх гэта такая не ідэальная карціна, а набор парой несумяшальных фрагментаў, але ж якія разам гучаць, як рыф у рок-песні, груба, але шыра. І выснова першая то, што дом больш не раўняецца адресу. Дом гэта такі стан, дынаміка, унутраны рытм. Гэта здольнасць сказаць, мне тут спакойна, мне адсюль пакуль нікуды не трэба. І дом можна скласці дзе заўгодна. Кожны свой рэцэпт. І гэта такі штучны тавар, сшыты непасрэдна з цябе. З паху бацькоўскага дома, з магічных прадметаў, што ты бярэш у вялізку у першую чаргу. І яны нібы крыстражу з Гаррі Потара, які ў пэўным месца складуцца ў адзінае прыгожае гучнае цэлае к твою прастору рэсурса да бяспекі. І чым больш ты прысутнічаеш у месцы, тым больш сэнсам яно напаўняецца. І гэта абмен, ты надаеш сэнсу месца, а яно дае яго цябе. Это тое, што адмячалі якраз мае суразмоўцы. Бо дом не толькі месца для адпачынку, а свайго рода лабараторыя новых светаў, дзе на пачатку сапраўды нічога няма. Ні камфортнасці, ні гармоніі, але можа ёсць злосць і азарт. І палітыка такая пазіцыя сведкі, чужынца, так, яна і дазваляе вынаходзіць гэта новае, бясконца гэта новае для сябе прыдумляць сабе і неяк сябе па-новаму вынаходзіць. Як гаворылі мае суразмоўцы пра то, што дом будзе там, дзе я буду ўпэўнена ў сваім будучым. Нават пры тым, што дом калапсібл, што ты носіш яго і разгортаваеш там, дзе спатрэбіцца. Па-другое, тое, што гэтае пачуццё прыналежнасці, белонінг, гэта не нейкая дадзеная, так, што прыналежнасць не дадзеная, а яна створана. І калі пытаюся людзей пра пачуццё менавіта прыналежнасці, то многія смяялись, параўноўваючы гэта з хвастом каметы, таму што ты яе ніколі не зловіш. Такая прыналежнасць, хутчэй рытм, чым стан. І яны гаворылі пра месца, якое ты укладаеш энергію, ствараецца па дарозе. Праз сетку руцінаў, праз звыклыя шляхі, праз эмацыйныя геаграфіі, якія накладваюцца адзін на адну. І хтосьці, напрыклад, знаходзіў прыналежнасць у маршрутах. Тая самая вуліца, тая самая лаўка з ранішняй кавай. Хтосьці ў пачуцці эмацыйнай закаханасці ў новае супольніцтва, у новую прастору, новы рытм, драйв. Хтосьці нават у магчымасці абрастаць сям'ёй у новым горадзе. Заводзіць сабаку, напрыклад, уступаць у стасункі. Але амаль усе прызнавалі што прыналежнасць, што яе патрэбна культываваць, што яна не падае як яблык, яна вырастае. І дом, паводле адной удзельніцы, гэта такая база, куды мажліва вярнуцца, калі я ўсё страчу. Это такая цікавая оптыка таксама. У яе цікава ўглядацца. Это месца, дзе можна разгружаць чемаданы і душу. І ў той жа час прыналежнасць, яна і шчыльна ўплетаюцца ў палітыку. Напрыклад, Ювал Дэвіс называе гэта палітыкай прыналежнасці. Хто мае права быць сваім, а хто чужым. І беларусы жывуць у свеце візавых дэдлайнаў, часовых ВНЖ, законаў, якія змяняюцца заўтра. Але ў гэтай бюракратіі мы ўсё роўна упарта выбудоўваем раз за разам гэтыя свае астраўкі. І такая упартая праца па вырошчванню цяпла ў халодным свеце. Трэцяе, нашы супольнасці эмерджэнтныя. То есть яны збіраюцца пад задачу, а потым знікаюць, і это нармальна. І ў гэтым ёсць і боль, і прыгажосць. Чацвёртае, што эмацыйныя геаграфіі выгнання гэта таксама творчасць, што людзі вучацца
быць камандай самому сябе, практыкаваць свайго роду universal transferable skills или unsinkable, непатапляльныя навыкі, незгараемыя навыкі, напрыклад, гнуткага, творчага адаптавання, унутранай апоры ці асэнсаванне сваіх дасягненняў, сваіх сетей падтрымкі, нават абляцення гэтай пост-фэмілі. І самая пазітыўная навіна з майго пункту гледжання это том, што турбулентны час гэта таксама час усей мажлівасці, настойлівага запрашэння да росту па ўсіх напрамках, дакладна асэнсаванню ўсёй сумы сябе. І быццам бы гэтая свабода яна і выціскае за зону камфорта. І ў гэтым экстрэмальным стане неяк сорамна быць бяздарным. І быццам бы і выбара нет, каб не сіяць і нешта рабіць. І зашмат удзельнікаў маіх інтэрв'ю, тых, хто быў звязаны з творчымі прафесіямі, яны гаварылі, што вось у Менскому ўсе былі такія яскравыя і ўсе былі вельмі шыльненька. А тут ты апаноўваешся адна з сабой і вельмі лёгка расці, лёгка сябе праяўляць, лёгка дасягаць таго, на што смеласці раней не хапала. Пятае і апошняе, што ідэнтычнасць у выгнанні гэта не злом, а можа ператварэнне. І што я не буду працы за то, каб углубляцца тым пра беларускую супольнасць. Магчыма, яна стала дыаспорай не юрыдычнай, а эмацыйнай. І мы распрацавалі такую ўласную картаграфію выгнання. Берлін, Варшава, Вільня, Тбілісі. І што гэта не проста гарады, а гэта такія эмацыйныя кропкі выжывання. І што ў выгнанні, што мы не толькі губляем, але і набываем. Напрыклад, суб'ектнасць, самадастатковасць, гэта вынаходзім новыя формы салідарнасці, альбо нават новыя абліччы беларускасці. І як адмячалі мы сорамоўцы, жыццё пашыраецца ад таго, што ты бачыш іншых людзей, чуеш іх гісторыі. Ты такім чынам становішся самым глыбейшым. І дом гэта такая не проста утульнасць, да? Это таксама як супраціў, памяць, не проста ностальгія, а гэта і у той жа час палітычны жэст. А рытуалы таксама стратэгія выжывання, якая нас падтрымлівае. Таму з майго даследавання, што дом гэта такая не кропка на мапе, а перасячэнне ліній сілы. Эмоцыі гэта кірункі, а не проста адчуванне. А прастора дома гэта такая матрыца зносін, якая мае сувязь не толькі з бягучым часам, так, але яшчэ замахваецца наперад і назад. То дом такі супраціў, дзе выбудоўваюцца свае правілы, свае стасункі, месца, дзе мы вучымся свабодзе. Гэта такая школа, дзе выкладаюць і мудрасці, гасціннасці, увагу да дэталяў, і што мы будуем яе самі. Дзякуй. Я думаю, все, што ты расказала, вельмі адгукнецца беларусам і беларускам, увогуле людзям, якія маюць гэты досвед міграцыі, але вот артыкул на англійскай мове, то бок ён адрасаваны для замежнай аўдыторыі. І вось цікава, што ты хочаш расказаць пра беларусак і беларусаў замежнай аўдыторыі. Я хочу расказаць, што мы класныя. Каб замежныя даследчыцы, даследчыкі, палітыкі, партнёры разумелі, што беларусы ў выгнанні не ахвяры ці скрытыя бежанцы, альбо людзі без дому. Я лічу, што мы тыя, хто стварылі дом як унутраную форму жыцця, нават на голай зямлі, што мы не знікаем, а прарастаем, і што мы не страцілі дом. Можа, мы нават пераасэнсавалі, якім яшчэ чынам дом можа быць. І мы навучыліся клапаціцца пра месца так, што яно пачынае клапаціцца пра нас. І, магчыма, мы зрабілі выгнанне гэтай такой формай творчасці, формай узаемнай падтрымкі, вынайшлі новыя формы нават гарызантальнай салідарнасці. Я упэўнена, што гэты час будзе даследавацца потым. І я назіраю, праз якія сродкі мы робім з гэтага хаосу прыгожую структуру, парыву прыгажосць, з пераезду філасофію ці ідэнтычнасць. Можа, мы нацыя, хто з руін робіць рытуал, з чамадана прастору. І такой чырвонай лініі гучыць пра тое, што гэта таксама цытата пра тое, што можа, мы народ, які ў выгнанні здольны сказаць, што жыццё знойдзе сабе дарогу, і это нейкая не мімімішная надзея, а характар. Гэта быў апошні выпуск нашай серыі падкастаў «Абяцанне няшчасця, гендер, праца і міграцыя». З вамі была Таня Арцімовіч, рэдактарка нумару, і госця Ганна Селезнёва. Гэты, а таксама іншыя артыкулы на тэму гендара і міграцыі можна прачытаць у адкрытым доступе на сайце часопіса Топас. Дзякуй, што былі з намі.